Працягнуць сямейныя традыцыі. Для Алены Голубевай атрымаць ордэн маці не стала нечаканасцю. Бабуля жанчыны таксама была маці-гераіня, выхавала 6 дзяцей і ў свой час атрымала такую ж высокую ўзнагароду. Таму шматдзетная сям'я ў іх родзе справа звыклая, кажа Алена. З мужам Яўгенам яны імкнуцца выхоўваць дзяцей у хрысціянскіх традыцыях. Гавораць, у гэтым і ёсць заклад шчаслівай сям'і. Когда читаешь инструкцию для жизни, Библию, то легче это делается, чем просто отстаивать свои амбиции, точку зрения. И когда каждый говорит «я прав», тогда часто случаются разводы. Многие говорят, что это жилищный вопрос, там еще какой-то вопрос, финансовый. Но я считаю, что именно христианство дает силу, не финансы. Не финансы дают силу взаимоотношениям, а именно сила любви и терпение тогда появляется. Для Ірыны Голубевай сэнс жыцця ў дзецях. Жанчына выхоўвае 5 дачок. Да таго ж працуе настаўніцай у школе, таму дзеці заўсёды вакол яе. Каб стаць шчаслівай мамай, Ірына Голубева дзеліцца вельмі простым, але правераным рэцэптам. Мне кажется, секрет все-таки один – это большая любовь. Вот когда она есть к детям, больше ничего не нужно. Наверное, так. Уручэнне ордэна маці, што гатовая традыцыя, толькі ў гэтым годзе яна праводзіцца ўжо другі раз. Усяго ў маскоўскім раёне Брэста 286 шматдзетных маці маюць такі ордэн. Это действительно маленький подвиг, потому что родить и вырастить детей это достаточно сложно. А вот это количество ежегодное награждаемых нами матерей говорит о том, что у нас в государстве созданы достаточно хорошие условия для именно рождения детей, для поддержки многодетных семей. Падарункі, цёплыя словы і высокая ўзнагарода – ордэн маці. Але кожная з гэтых жанчын ужо мае галоўную ўзнагароду ў сваім жыцці. Гэта дзеці. Анастасія Цукунта, Грана Капян, Уладзіслаў Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».